Вітаю вас, мае юныя слухачы, а таксама ўсе прыхільнікі беларускай літаратуры, роднага слова. Сёння я распачынаю чытаць свае творы пра сяброўства. Кожны, напэўна, ведае, як важна ў жыцці мець сапраўдных, адданых, шчырых сяброў. І я зараз распачну з апавядання з гэтай вось кніжачкі «Мішка, прывіт». Яно так і называецца «Сябры». Данік, Віталік і Цімка жывуць у сучасным, прыгожым аграгарадку. Хлапчукі сябруюць з маленства, разам хадзілі ў дзіцячы садок, гулялі неразлучна ў пясочніцы, ляпілі бабкі, будавалі домікі. У школу пайшлі таксама ў адзін год і ў адзін клас. Школа знаходзілася далёка, на другім канцы аграгарадка, таму, каб не спазніцца на заняткі, прыходзілася ўставаць рана. Але хлапчукі знайшлі карацейшы шлях праз поле. Яны заўсёды бадзёра крочылі разам у школу і да хаты, старанна вучыліся, падтрымлівалі адзін аднаго. Вясною і ўвосень хадзіць было добра, а вось зімою замяце сцяжыну, якую яны вытапталі, і было цяжка дабірацца дадому і ў школу. Ды яшчэ мароз. Аднойчы зімовым студзённым днём вярталіся сябры са школы. Вытаптаная раніцай сцяжынка была замецена снегам. Данік ішоў першы, а за ім Віталік і Цімка. Віталік заўважыў, што Данік ідзе і хавае рукі ў кішэні, а потым расцірае іх. «Чаму ты рукавіцы не адзенеш?» – спытаў сябра Віталік. «Я іх, напэўна, ў парце забыў, а можа, і згубіў», – адказаў Данік. «Ты так можаш рукі змарозіць», – сказаў Цімка. «Бяжы ў школу і пашукай». «Не», – сказаў Данік, – «не пабягу, мы ўжо шмат дарогі прайшлі, ды і вы на марозе чакаць не будзеце, змерзнеце». «Дайду як-небудзь, буду расціраць рукі, каб не замерзлі». «Ну, як ты сабе хочаш», – сказаў Цімка і засунуў свае рукі глыбей у цёплыя футравыя рукавіцы. А Віталік зняў сваю рукавічку з правай рукі і працягнуў Даніку. «На, пагрэй правую руку, а затым я табе дам левую, будзем мяняцца, не змерзнем», – падбадзёрыў сябра хлапчук. А Цімка падумаў: «О, дзіўны гэты Віталік, сам рукі змарозіць, а я не дам ніводнай рукавіцы, мне і самому холадна». Сябры ўсю дарогу мяняліся рукавіцамі. «Ведаеш, Данік, у мяне ёсць прадзед ветэран», – пачаў расказваць Віталік. «Ён ваяваў у Вялікую Айчынную вайну і расказваў шмат выпадкаў, як яны з сябрамі на вайне і пасля вайны выручалі адзін аднаго. Цяпер ужо зусім яны старэнькія, але таксама дапамагаюць адзін аднаму. Вось я разумею, гэта сяброўства на ўсё жыццё. І ў майго таты ёсць надзейны таварыш. Ён яму як брат, яны разам у арміі служылі. Дзядзька Марат жыве на поўдні, каля мора. Мы часта ездзім да яго адпачываць, а гэтым летам ён са сваёй сям'ёй прыедзе да нас у вёску. Дзядзька Марат вельмі любіць рыбачыць, а ў нас улетку, ведаеш сам, колькі рыбы». Цімка ішоў за імі і маўчаў. Яму не падабалася гэтая размова. Дарагія юныя сябры, як вы думаеце, чаму Цімку не падабалася гэтая размова? Пішыце ў каментарыях, а я буду чытаць, і мне будзе вельмі прыемна. Да пабачэння!